Джаз – гэта музыка асаблівага стылю, што выказваецца спецыфічнымі рытмамі, інтанацыяй ды гармоніяй, якія не ўласцівыя ніякай іншай музыцы. Юры Бяльзацкі. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. У 9-й серыі з цыклю «Джаз БССР» працягваем знаёмства з заснавальнікамі фармацыі, што дала старт афіцыйнай, прынамсі, гісторыі беларускага джазу. Мы высветлілі, што да з'яўлення дзярж-джазу з аднаго боку мелі дачыненне чыноўнікі, кшталту Пантелеймона Панамарэнкі ды Фаіны Дадзіёмавай, а з іншага чальцы польскага тэатру мініятура ў Беластоку. У прыватнасці рэжысэр і мастацкі кіраўнік тэатру Казімір Крукоўскі. Ягоны кузэн Леон Баруньскі заведваў музычнай часткай ПТМ. Сапраўднае прозвішча Борух. Замест Леона калегі маглі называць Лёвам, а ў савецкім варыянце ён бы загучэў як Леонид Гіршыльевіч. Mistrzu Boruński, proszę. Państwo słyszą tę przygrywkę? Ja już cały wpadam w trans. Proszę sobie wyobrazić, tu siedzi Carmen, ja się w międzyczasie lapię za kwiatek, rzucam na nią z okiem i zaczyna. Carmen, si żulawe prlaciu amatiko. Państwo słyszą? Ilo be parli, to be. Każde słowo słychać musi być wyraźnie. Dykcja, tak zwany kopton. Sabety, labraco pejobi. A teraz wypuszczam cały środek i lapię się od razu za koniec. Uwaga! I Carmen se lo llevarle ode. Si pero, za chwileczki wezmę to wysokie C, lekko jak motylek, uwaga. Seroweti, la ve parli toda veda. A państwo słyszą? Carmen, zolsty krepir, o przepraszam, pomyliłem się. Ja kocham cię. Kończałem. Для пачатку кропкі з біяграфіі. Леон Борух нарадзіўся ў Санкт-Петербурзе 22 кастрычніка 1908 году. Праз 10 год ягоная сям'я вярнулася ў Польшчу, жыла ў Прымыслі ды Лодзі. Зразумела, што, як і Крукоўскі, Леон меў радавыя карані ў Беластоку. Актор Уладзіміш Баруньскі прыходзіўся нашаму сённяшняму герою родным братам, а паэта Юльян Тувім, адпаведна, стрыечным. Кракатук. Яго першым настаўнікам музыкі стаў кампазітар Фелікс Гальперн з берлінскай адукацыі. У 20 год Леон Баруньскі паступіў у вышэйшую музычную школу імя Фрэдэрыка Шапена ў Варшаве і надалей разрываўся паміж акадэмічнай і джазавай музыкай. Спявае Ганка Ордонувна. Po różnych miastach człowiek włóczył się, wertował na Montmartre bruk. We Wiedniu starych walców uczył się, a w Nicy w słońcu leżeć mógł. A kiedy wraca, widzi w mieście mgła, jakby koniec barwnym snom. A jednak serce ze wzruszenia drga i nagle wie, tu jest mój dom. Jakieś małe nic, jakieś drogie coś, tyle, że już w sercu zostało. Sercem wzięło ślub, zrosło się na wskroś. Spróbuj wydrzeć, już by się nie dało. Imię czyjeś na wpół zapomniane, chwila, uśmiech, miejsce ukochane. Wszystko jedno co, próżno temu przecz, nic, a taka najważniejsza rzecz.
Падзеяй сезону у варшаўскім эстрадным тэатры «Морске ока» у 29-м годзе стаў фартэпіянны дуэт Лёна Барунскага з Генрыкам Варсам. Праграма звалася «Джаз на два фартэпіяна». Значна пазней, у 36-м, Леон вярнуўся да падобнай формы з Каралем Гімпелем, і іх дуэт акампанаваў многім артыстам, піша музыказнаўца Кшыштаф Карпінскі. Кракатук. Ад 1931 году Леон Барунскі пачаў кампанаваць уласныя творы у духу як класычная, дзіцячая сімфонія, фартэпіянны канцэрт, мініятуры, гэтак і лёгкай музыкі, танга ды фокстроты. У год заканчэння вышэйшай школы, у 32-м, Леон здабыў 7-ю ўзнагароду ў другім міжнародным конкурсе піяністаў імя Шапена, а ў 33-м заваяваў дыплом паўфіналіста ў міжнародным конкурсе ў Вене. Крытыкі адзначалі ў ягонай манеры тонкі сэнс інтэрпрэтацыі і вельмі добра распрацаваную тэхніку, здольнасці ў кампазіцыі ды імправізацыі. Паступова Леон Барунскі цалкам пераключыўся на сачыненне забаўляльнае, ілюстрацыйнае ды джазавыя музыкі. Стаў суаўтарам шоу-рэвю ў «Старай бандзе» і «Цырульку» варшавскім. Цягам 30-х гадоў каля дзесятку песень Леона Барунскага выдала «Сірена Рэкард» і варшаўскае аддзяленне лэйблу «Коламбія». Як і ў выпадку з калегам Уладыславам Шленгелем, ягоны творы, толькі музыку, а не словы, выконвалі зоркі польскай эстрады. Кузен Казіміш Крукоўскі, як мы ўжо ведаем, таксама стаяў у гэтым шэрагу. Кракатук. Тым больш, што пэўны час Леон граў у літарацкім кабарэ «Куі про кво». Разам з Генрыкам Варсам напісаў музыку да сатырычна-палітычнага вадавілю «Кар'ера Альфа-Амегі» паводле сцэнару Юліяна Тувіма. Перад тым, як апынуцца ў Беластоку ў 39-м годзе, пан Барунскі правёў паспяховае турнэ па Польшчы з групай калегаў, у тым ліку кабарэтовым спеваком Мар'янам Рэнтгенам. Але паслухаем кузена. Już w naturze mojej leży, się nie lubię dać oszukać. Nie kupuję kota w worku, u mnie nóżki wprost na stół. Lubię towar wziąć do ręki, tu pomacać, tam popukać. Wiem przynajmniej co handluję, co kobita, a co wół. Ale u nas jak coś dotkniesz, na to zaraz jest higiena. Pomacane to sprzedane, zapakują ci to w mig. Musisz kupić, chcesz czy nie chcesz, wszystko jedno jaka cena, bo inaczej awantura, zaraz wielki gwałt i krzyk. Tego nie wolno wziąć do ręki, tego nie wolno wziąć do ręki. Możesz obejrzeć, możesz popatrzeć, możesz pomacać nawet też, ale za żadne skarby męki tego nie wolno wziąć do ręki, bo pomacane to już sprzedane, zapakowane i sobie wiesz. No taka bezczelność jest bez granic, to moje palce są już na nic, to ja mam tak zapłacić za nic, do tego jeszcze gęby stół? No to jest nieszczęście tyłu ręki, żeby nie wolno wziąć do ręki, to jest jak nos bez jednej dziurki, to jest tragedia, to jest ból. Натуральна, што пры польскім тэатры мініятура ў Беластоку мелася ўласная аркестра, сфармаваная з музыкаў-уцекачоў. Склад, відавочна, таксама характарызаваўся цякучасцю. У пошуках лепшай долі інструменталісты перабягалі з фармацыі ў фармацыю, як зрэшты рабілі і за польскім часам. У новых заходнебеларускіх калектываў, як музычных, так і тэатральных, на сутыку 39 і 40 гадоў пастаянна змяняліся базы, галосныя ды негалосныя лідеры.
Кракатук. На пачатку 40-го году польскі тэатр мініятураў з Беластоку зладзіў чарговае турнэ па заходняй Беларусі: Гародня, Ліда, Баранавічы, Наваградак, Берасце, Ваўкавыск. Для гастроля ўлады прадаставілі трупе спальны вагон. А пасля калектыў распаўся, бо многія ўдзельнікі мініятураў вырашылі пакінуць Беласток. Хто ў Львоў, а хто не захацеў браць савецкае грамадзянства, вярнуўся ў Варшаву на ўзор літаратурнага аддзелу. Уладыслаў Шленгель у прыватнасці стаў паэтам гета. Спявае хур Эрэана. Siedzę co dzień w kawiarni tej, myślę o tobie coraz mniej. Zatarły się wspomnienia, zdarzenia sprzed lat. Wiem, że nie przyjdziesz nigdy tu, mała księżniczko ze snu. A jednak czekam, aż ktoś z daleka wskaże po tobie ślad. Uśmiechy, łzy, wszystko skończone. Pragnienia, sny, wszystko skończone. I żadna nie zastąpi ciebie w życiu mym. I w sercu mym tobie. Але галоўнае, што з расфармаванага польскага тэатру мініятураў вылучылася асобная творчая адзінка – дзяржаўная джаз-аркестра БССР, якую на пачатку называлі беластоцкай альбо рэспубліканскай. То бок, згаданы будынак гарадскога тэатру на цяперашняй электрычнай стаў месцам народзінаў беларускага джазу. Кракатук. Цяпер зразумела, чаму менавіта Казімір Крукоўскі напрыканцы 1939 году накіраваў запрашэнне Эдді Рознеру вяртацца з Львова ў кароткатэрміновую сталіцу заходняй Беларусі, каб узначаліць музычны калектыў. Сам Крукоўскі заняў пасаду першага канферансье ў штаце дзярж-джазу. Ён жа адказваў за рэжысуру канцэртаў. У склад трапіла і жонка Уладыслава Крукоўская, як акторка ды спявачка. A ja mam nogi, które sięgają mi od góry do podłogi. Którędy przejdę, którędy wejdę, wciąż słyszę jedno zdanie: kotku drogi, skąd do pani takie nogi? Szkoda, że dzisiaj moda, że się zasłania suknią wszystko prócz lic. Do wszystkich ludzi czuję żal, kiedy wybieram się na bal, bo ja mam nogi, tylko nogi, więcej nic. Што тычыцца Лёна Барунскага, то музыка ўвайшоў у склад дзярж-джазу БССР у абодвух сваіх іпастасях – піяніста і кампазітара. Пры ягоным удзеле рыхтавалася дэбютная канцэртовая праграма. На тое ўказваю прыватнасці пазначанае прозвішча Барунскага побач з Рознерам, Бялізацкім і Надалем у нотным рукапісе першага запісанага твору новай джаз-фармацыі – канцэрт-вальс. Мы ставілі фрагменты з гэнае складана злучанай кампазіцыі ва уступным выпуску нашага радыёсерыялу. І судзячы па кадрах з аднайменнага музычнага фільму, на раялі у наступным фрагменце грае менавіта пан Леон. Першая праграма беларускай джаз-аркестры прадугледжвала тэатральныя элементы, кароткія маналогі, скетчы, жанравыя сцэнкі, танцы. Як піша даследчык Якаў Басін, джазава-эстрадны сет Барунскі разбаўляў парай акадэмічных сола-нумароў. У прыватнасці выконваў рэвалюцыйны этюд Шапена. Ён жа адказваў за аранжаванне асобных рэчаў, хаця большую частку гэтай працы ўзяў на сябе Ежы Бальзацкі, дакладней ужо Юры Бяльзацкі, з якім мы шчыльней пазнаёмімся у другой палове выпуску. Кракатук.
А на заканчэнне першай часткі яшчэ адна мелодыя Леона Барунскага «Slow Fox», сыграны аркестрай Генрыка Варса ды заспяваны Адамам Астанам, 1933 год. Cóż to za bubek, jak kubek, zupełnie tak jak ja. Ma moje usta, mój profil ma, kula kapustak też tak jak ja. Moje nawyki, moje wybryki i dryki szyk jak ja. Do wódki dziki szał także ma, zupełnie tak jak ja. Kubek, jak ja blagier, przystojniaczek jak jaki grab. Ani krewniak, ani szwagier, słowo daję co za traf. Cóż to za bubek, mój nos, mój dziubek i pożyczony frak. Mój grecki profil i układ warg i na mój spada kark. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Першыя піяністы бел-джазу. Калі Леон Барунскі правёў у складзе створанай на базе польскага тэатру мініятураў дзяржаўнай джаз-аркестры БССР толькі некалькі месяцаў з траўня да верасня 40-го, то названы Ежы Бальзацкі ад пачатку да канца. Дарэчы, Бальзацкі пасля варшаўскай гімназіі скончыў тую ж вышэйшую музычную школу імя Шапена, паступіў на год пазней за Барунскага, бо быў на год маладзейшы. І таксама мог бы зрабіць кар'еру акадэмічнага выканаўцы. Сведчыць дачка Бальзацкага, ураджэнка Варшавы і жыхарка Менску Люцына Халіп. Калі ён пачаў з 15 год працаваць, а ён вучыўся як класічны піяніст, то прафесар яго адразу гэта заўважыў, і ён нават гаварыў з бацькамі, дзедам маім, што аддайце мне яго, я разумею, што у вас не хопіць грошай, што вам трэба жыць і ўсё такое. Хай ён жыве ў мяне, і тады ён будзе класічным піяністам, я гэта ведаю, вельмі добрым. Танга на музыку і словы Ежы Бальзацкага на плытцы 38-го году спявае Альберт Харрис, які ў 40-х стане салістам дзярж-джазу.
Dziś zapominasz o twej dawnej miłości. Nie twoja wina, że nie pragniesz już jej. Lecz wiem, że przyjdziesz mnie prosić, by znów dać ci szczęście już za tydzień, za miesiąc lub dwa, bo nikt nie będzie tak cię kochał jak ja. Дзень народзінаў Йохунона Бальзацкага 31 снежня 909 году. Як і ў выпадку з іншымі героямі перад гісторыяй беларускага джазу, ягонае імя прайшло складаныя метамарфозы, кажа менскі рэжысэр і аматар джазу, які ведаў нашага героя асабіста, Уладзімир Орлоў. По-еврейски Йохунон, по-польски Ежи, а у нас он был Юрий. Юрий Давыдович был там, да? Прозвішча Бельзацкі у арыгінале пісалася менавіта праз лацінскае «э», таму па-беларуску мусіла б гучэць як Бальзацкі. Аднак на нашу мову прозвішча перакладалі з расійскае, дзе «б» ужо стала мяккім – Бельзацкі. І згодна з правіламі беларускага вымаўлення «е» у першым складзе перад націскам пераходзіла ў «я» – Бялізацкі. Такі варыянт напісання ў нас і замацаваўся. Ён сапраўды дае каляровую асацыяцыю з Беларусю. Аднак у арыгінале прозвішчы звязаныя хутчэй з тапанімікай, геаграфічнымі пунктамі кшталту польскіх Белзув, Белжыце, альбо нават хутчэй з мястэчкам Белз пад Львовам. Пра яго нават ёсць песня на словы ўжо вядомага нам па выпуску Рыга Берлін Леа Манасона. Спявае Стефан Вітас, 1935 год. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, maleńka mieścina, gdzie moja rodzina i dom mój był. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, ach ileż to razy nad rzeczką ja marzył, o szczęściu śnił. Wspomnienia jasnych lat minionych, choć tak mi drogie są, biedne serce me stęsknione boleśnie ranią i tną. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, maleńka mieścina, gdzie moja jedyna kochała mnie. На пачатку 20-го стагоддзя большую частку насельнікаў мястэчка Белз складалі габрэі. Паходжанне назову выводзяць ад стараславянскіх словаў «белз», якое азначае багністую мясцовасць, альбо ад «блізь», што мае на ўвазе белае месца, паляну пасярод цёмнага лесу. Кракатук. У дакументацыі Дзяржджазу БССР мастацкі кіраўнік, піяніст і дырыгент пазначаўся як Белізацкі Іохунон Давідавіч. Калегі называлі яго Ержык, а ў міжваеннай Польшчы гэты ж аўтар карыстаўся псеўданімам Бель-Юр, пераважна ў пазначэнні сваіх аранжыровак. Музычныя здольнасці Ежы відавочна успадкаваў ад таты, распавядае пані Халіп. У яго бацька таксама был музыкант, але вельмі дрэнны, бацька не хацеў, каб ён іграў, і ён пачаў сам зарабляць, кажу, ты сядзі. Ён был на кларнеце, іграў на саксафоне. Ягоны бацька? Так. У яго і брат разам з бацькам быў у аркестры. Музей гісторыі польскіх габрэяў Полін захоўвае звесткі пра тое, што Давыд Бальзацкі быў флейтыстам, граў у габрэйскім тэатры ў Варшаве і кампазітарам, стаў суаўтарам трохактавыя аперэты на ідыш.
Далей яшчэ адна песня Ежы Бальзацкага з дыску, які знайшла ў краме «Эмпік», пані Люцына. Спявае Мічыслаў Фох, 1937 год. Może nadejść kiedyś dzień, godzina, chwila jedna wspomnień, coś serce wzruszy i przyjdziesz znów. Wtedy ja ci powiem to, co ty mnie dziś zapomnij o mnie. Czas ból zagluszy, idź szkoda słów. Малодшы брат Ежы Бальзацкага, Адам, пазначае ў аўтабіяграфіі той факт, што іх бацька Давыд – музыкант. Адам Бальзацкі з'явіўся на свет у год пачатку Першае сусветнае. Пасля заканчэння гімназіі ў 29 годзе пачаў працаваць у кіно і дансінгах. У штаце беларускага дзяржаўнага джазу Адам пазначаўся спачатку як тэхнік, а пазней ударнік і гітарыста другой катэгорыі. Кракатук. З дзядзькам Ежы Бальзацкага Абрамам альбо Юзефам Сімхавічам мы ўжо пазнаёміліся ў выпуску пра сінкапатара Вайнтрауба. У 1935 годзе з Парыжа ён перабраўся ў Варшаву, у 1939 у Беласток і стаў бадай найстарэйшым музыкам у складзе джазу БССР, бо нарадзіўся яшчэ ў 19 стагоддзі, 1897 год. Граў, нагадаю, на віяланчэлі ды кантрабасе. Акром дадзеных крыўнікаў, як пазначана ў лічбавай бібліятэцы польскай песні, сваяком Ежы з'яўляўся таксама згаданы намі раней Станіслаў Шая Бальзацкі, які ў міжваенны час граў джаз у Нямецчыне ды Польшчы. Сям'я Бальзацкіх жыла непадалёк ад вакзала. Некалькі гадоў таму, падчас наведвання польскай сталіцы, Люцына Халіп знайшла родную вуліцу. Вуліца называлася Тварда. Яна ў цэнтры. Быў зруйнаваны? Так. І там было гэты весь раён, потым гетта. Гетта. Кракатук. З асабістыя карткі Йоханона Бальзацкага за 1936 год. Нацыянальнасць – габрый. Сацыяльнае паходжанне – служачы. Прафесія – піяніста, канцэртмайстар. Асноўная спецыяльнасць – піяніста-кампазітар. Грамадзянская адукацыя – вышэйшая. Партыйнасць – беспартыйны. Дарэчы, цыві Бальзацкага выглядала больш выгодна для кіраўніка аркестры, чым анкета Адольфа Рознера таго ж году. Той у картцы пазначаўся паводле спецыяльнасці проста як музыкант-трубач і, між іншым, быў крыху маладзейшы за Йоханона, амаль на паўгода. Nikomu nigdy cudnych tych słów nie mów nikomu, mnie jednemu jemu. O ty kochana, noc dziś kończy się z rana i choć odejdziesz, wiem, że wrócisz tu znów.
У вышэйшай музычнай школе Ежы Бальзацкаму, акром фартэпіяна, выкладалі дырыгаванне ды кампазіцыю. Мая суразмоўца працягвае. Польшы это вельмі было такая распаўсюджаная з'ява, вось такі кабарэ. Морскі око, оаза. І ён працаваў, таму што яго сям'я была бедная. Для таго, каб вучыцца далей, яму трэба было яшчэ і сям'і дапамагаць. А ці працаваў ён тапёрам у той час? Тапёрам не. Пра гэта ён ніколі не гаварыў. Ужо на пачатку 30-х Ежы Бальзацкі праявіў сябе як здольны піяніста, кампазітар, дырыгент, арганізатар, аранжыроўшчык і аўтар песень. Складаў і музыку, і тэксты, як мы ўжо пераканаліся. Танга, слоу-фоксы і вальсы Бальзацкага, як і ў выпадку з Леонам Барунскім, выконвалі галоўныя галасы польскай эстрады. У асноўным згаданыя Мічыслаў Фох і Януш Паплаўскі. Wiedz, że kocham nad życie i że ciągle zachwycie w oczy patrzę bez skrycie i tak dobrze mi z tem. Wiem, że cierpię daremnie, wiem, że pójdziesz ode mnie, że żyć będziesz beze mnie, że mnie rzucisz, ja wiem. Прыкладна з 1932 году Ежы Бальзацкі граў у аркестры Генрыка Варса, рабіў аркестроўкі твораў, прызначаныя пад грамафонны запіс. Пасля супрацоўнічаў з калектывам яшчэ аднаго Генрыка Гольда. Пан Карпінскі піша, што Гольд з'яўляўся музычным кіраўніком і галоўным дырыгентам польскай філіі Каламбіі, а Бальзацкі штатным аранжыроўшчыкам лейблу. Шмат твораў Ежы аранжаваў для радыёпраграмы «Весова Львовска Фаля», супрацоўнічаў і з іншымі радыёстанцыямі, у прыватнасці ўдзельнічаў як інструменталісты ў прамых трансляцыях, стаў партнерам нотнага выдавецтва «Нова сцэна». І болей за тое, Ежы Бальзацкі ў Варшаве, рыхтык Оскар Строк у Рызе, заснаваў сваё. Выдавецтва звалася ГБ, у 4 літары праз дэфіс, месцілася на той жа вуліцы, дзе жыў заснавальнік. Дакладная адрэса Тварда 13/30, прыгадвае Люцына Халіп. Гэта было такое музычнае выдавецтва, невялікае. Там яшчэ яны былі ўдваёх, але я не магу назваць прозвішча, не памятаю. Цяпер шкадую шмат, і што не цікавілася, і не... Ну, ведаеце, гэта ўсё прыходзіць потым, калі ўжо шмат год. Кракатук. Да прыкладу, ў 1939 годзе за 2,5 злотых можна было набыць партытуру «Пшебую», што значыць «гіту», раманс у 3 тамах Ежы Бальзацкага. Ноты гэтага танга былі распісаныя на кожны інструмент асобна. Прытым правы на твор належалі суполцы еўрапейскіх сцэнічных аўтараў і кампазітараў Society of European Stage Authors and Composers, чый офіс месціўся на 42-й вуліцы Нью-Йорка. Ну вось гэта тое, што засталося проста. Ну это так. Ого, это такія спеўнікі. Гэта яго ноты, клавіры там. Вось гэта ГБ, гэта было выдавецтва. Кім ён кіраваў. Кракатук. Шэраг твораў Бальзацкага застаўся толькі ў нотах. Да прыкладу, згаданы раманс, песні «За дзень люб-2», «Закохалымся». Дарэчы, ў рэстарацыях, дзе працаваў кампазітар, ноты часта друкаваліся на разваротах меню. Між тым, ГБ выдавала не толькі партытуры Бальзацкага, але і Зыгмунта Карасінскага, Ежы Пецярбургскага ды Артура Гольда. Гэта 100% поспех кожнай аркестры. Ach, po co tak się męczę dniem nocą? Szczęście, majątek, pi. Na co ona daremna pracą? Jakoś nie widać nic. Z tym szczęściem to tak samo jest do ostatniego tchu. Ty go szukasz tu, to ono tam, ty tam, to ono tu. Po prostu pułapka, zabawa ci babka. Mówię to entre nous.
З аркестрай Варса Ежы Бальзацкі запісваўся на Сирене Рекорд. Мы акурат пачулі песню з чэшска-польскага фільму «12 крэслаў». Не ежанага аўтарства, але хутчэй за ўсё наш герой там граў на фортпіяна. Кракатук. Ежы Бальзацкі меў кантракты з кінафабрыкамі, як пазначыў у анкеце, кіраваў аркестрамі ў габрэйскіх тэатрах, удзельнічаў у польскім музыканцкім прафсаюзе, а менавіта займаў пасаду сакратара бюро, што займалася працаўладкаваннем музыкаў. Нават дамогся праз амерыканскі кансулят, каб вядучыя польскія капельмайстры і выканаўцы, згодна з адмысловым спісам, мелі магчымасць працаваць у Злучаных Штатах. У менскім архіве кампазітара захаваўся статут Związku Zawodowego Muzyków w Rzeczypospolitej Polskiej. Co noc i co dzień, tam i sam, niby cień, pląkam się, o madam. Co noc zjawiasz się i co noc czekam cię, niby sen, o madam. Jak narkoza kojąco upajasz, madam, gdy cię widzę kuszącą i blisko cię mam. Co noc i co dzień widzę cię, niby cień zjawia się, o madam. Наркоз, бальзацкі, ангельскі вальс у выкананні аркестры гавайскіх гітараў. Гэтак пазначана на кружэлцы 1934 году. Кракатук. У адрозненне ад Аді Рознера і Вайнтраубс Синкопейтерс, ансамблю, з якім Ежы Бальзацкі граў на трансатлантычным судне «Баторы», дазволілі сысці на амерыканскі бераг, і ён неаднойчы завітваў у нью-йоркскі «Коттон Клаб», дзе мог непасрэдна слухаць Луі Армстронга ды Дюка Эллінгтона. Даследчык беларускага джазу Якаў Басін сцвярджае, што падчас канцэрту «Сад-чмо» Ежы здолеў прабрацца на сцэну ды правёў 2 гадзіны за кулісамі. Акром таго, Бальзацкі ў 1935 годзе наведаваў Бельгію, кажа пані Халіп. Ну, ён расказваў, у Бельгіі была выстава, вот такая, як экспо. Распавядаў, што першы раз бачыў там, як бы, тэлевізію. Гэта пачатковыя нейкія распрацоўкі ўжо тады былі. Noc w Kasablance, wonna jak kwiat, cicha jak baśń, czai się drży. Nocą śni o kochance, więzień za krat i mały boj o szczęściu śni. Dala śnią meczety, błyszczą minarety,
Ile ci kobiety przygód mają smak. Marna noc w Casablance to dziwny świat szczęścia i łez i zdrad. Песню Ежы Бальзацкага выкнала аркестра Генрыка Гольда. У сярэдзіне 30-х Бэльюр займеў уласны бэнд, у які яшчэ уладкоўваўся трубачом Аді Рознер. У 36-м калектыў Бальзацкага граў у кафэ-дансін FF, начны клуб братоў Юліяна і Александра Фронтаў. FF месціўся ў сутарэнні камяніцы пры даўняй варшаўскай вуліцы Нецауэй 6. Кракатук. Паводле Кшыштафа Карпінскага, сярод публікі гэтага дансінгу можна было назіраць шмат артыстаў, бізнесоўцаў, палітыкаў і супрацоўнікаў Міністэрства замежных справаў, што месцілася непадалёк. Там жа выступаў кузен Рознера і будучы саліст БССРаўскага джазу Лётар Лямпель. «Sweet and hot» в 5 языках, як яго характарызавалі. Праўда, хто акампанаваў Лямпелю, невядома. Магчыма, што і бэнд Бальзацкага. My memory always haunts me. In my memory, I'm so fascinated. He'll see my face. Don't go idolize to dark devil's night. I'm so fascinated. He'll see my face. Don't go idolize to dark night. На пачатку пераломнага 1939 году Ежы Бальзацкі супрацоўнічаў як піяніста і аранжыроўшчык з аркестрай Францішка Віткоўскага. Таго называлі польскім Полом Уайтманам альбо нават польскім каралём джазу. Пан Віткоўскі граў на саксе ды кларнеце. Перад тым меў справу з тымі ж Варсам ды Гольдам. Часопіс «Ас» пісаў: «Аркестра Віткоўскага дасягнула ўзроўню найлепшых англасаксонскіх калектываў і як такая сталася унікальнай для нас». Люцына Халіп заўважае. Ну, гэта, разумееце, спачатку нельга сказаць, што ўсё гэта было джаз. Гэта была такая эстрада, ну, лёгкая музыка, як кажуць. А потым, ну і тут у іх у аркестры толькі што склад быў джазавы, разумееце. Кракатук. Як, зрэшты, канстатуе Кшыштаф Карпінскі, аркестра Віткоўскага грала свінгавую танцавальную музыку, блізкую да кірунку «Sweet Jazz». Прычым пасля асноўнай праграмы музыкі здабывалі фурор калектыўнымі імправізацыямі. Бэнд Віткоўскага выступаў у розных польскіх гарадах, а выбух Другой сусветнай вайны заспеў у Злучаных Штатах, дзе і застаўся. Праўда, Ежы Бальзацкага ў той момант замяняў іншы Ежы – Рознер, яшчэ адзін кузен Эдзі Рознера. А нашаму Бэльюру, як музыку-уцекачу, заставалася толькі накіравацца ў бок Савецкага Саюзу. Patrzysz w oczy i mówisz o miłości, to jakoś dziwnie brzmi. Przestań kłamać, mów ze mną wreszcie prościej. Mówisz miłość, a żądzę dajesz mi. Ja nie gardzę tym pięknym uniesieniem. Krew ma prawo, by swoją chwilą żyć. Po cóż więc ją osłaniać kłamstwa cieniem? Nie rozumiesz? Pocałuj mnie i idź.
Jadę w życie błękitnym ekspresem, bez przystanku do celu przez świat. Chociaż przegram to życie z kretesem, lecz nie będzie mi nikt silnych krat. 10 minut zatrzymam się gdzie chcę, 10 minut, a potem znów w dal. 10 minut, a wszystko w nich będzie, moja radość, mój spokój, mój żal. Гэта была тэма не бальзацкага, але яго новага беластоцкага калегі, баруньскага. Калі Эдзі Рознер нібыта пакінуў Варшаву ў нацысцкай форме, то Ежы Бальзацкі, паводле легенды, пайграў на акардэоне нямецкаму афіцэру, вялікаму аматару музыкі, ды атрымаў квіткі на цягнік ва ўсходнім накірунку. Такі выпадак, прынамсі, опісвае Владимир Орлов. Я был совершенно очарован его остроумием. И я тогда же записал в записную книжку несколько его шуток, несколько его анекдотов, потому что я понимал, что это совершенно незаурядный человек. Допустим, говорит человек: как мне одеться на маскарад, чтобы меня не узнали? Оденьте чистую рубашку. Яшчэ адзін досціп пакінем на самы фінал. Кракатук. На тэрыторыі БССР Ежы Бальзацкі апынуўся разам з братам і дзядзькам пазней за іншых, толькі 1 снежня 39-го. Жонка Гітэль і дачка Люцына уз'ядналіся з галавой сям'і трошкі пазней, дзякуючы спагадлівасці савецкіх памежнікаў. Амаль усе крэўнікі, у тым ліку бацькі Ежы і Гуты, загінулі ў варшаўскім гета. За якую з частак канцэрт вальсу, адказваў Бальзацкі, мы цяпер можам толькі здагадвацца, можа быць і за лірычную. Последний круг разлучает нас. На момант прыбыцця ў Беласток Ежы Бальзацкаму амаль споўнілася 30 год, з якіх палову займаў працоўны стаж. Відавочна, што наш герой трапіў да Казіміра Крукоўскага ў склад аркестры пры польскім тэатры мініятураў, а роўна праз месяц быў афіцыйна залічаны ў штат джазу БССР. Як зазначае Дарыюш Міхальскі, Бальзацкі падаваўся савецкім уладам чалавекам, які найлепш ведае, што такое джаз. Сціплы і далікатны, і ў той жа час амбітны і таленавіты артыста адразу зразумеў, што месцам дзейнасці новыя аркестры стане не рэстарацыя, не заводскі клуб, а вялікая эстрада, сапраўдная сцэна. Гаворыць Люцына Халіп. Бацька шмат мне пра гэта расказваў заўсёды, што для аркестра такога трэба, як гаворыць па-расейску, красная строка, атракцыя нейкая. А бацька быў музыкам, але ён не быў шоуменам. Рознер быў шоумен. Ён быў выдатны музыка, але ён быў шоумен. Кракатук. У выніку Эдзі Рознер стаў мастацкім кіраўніком дзяржджазу Беларусі, а Юрый Бяльзацкі заняў другую па значнасці пасаду музычнага кіраўніка і дырыгента. Владимир Орлов падмячае, што Бальзацкі, седзячы за раялем, не мог бы заваяваць цікавасць публікі, у той час як Рознер ужо зарабіў сабе статус артыстычнага фронтмена. Таксама спадар Орлоў заўважае, што Юрый Давыдавіч дакладна ведаў, як успрыме заля творы таго ці іншага характару, эфекты ад супрацьпастаўлення іх паводле кантрасту ды ад чаргавання рознажанравых нумароў. То бок ён выдатна валодаў законамі пабудовы эстраднага відовішча, шоу. Услед за канцэрт вальсам Юрый Бяльзацкі зрабіў яшчэ адну апрацоўку Штрауса «Вялікі вальс». Нагодай стаў аднайменны біяграфічны фільм пра караля вальсаў амерыканскай вытворчасці. Кракатук.
Ужо ў лютым 1940 году газета «Савецкая Беларуссія» прадстаўляла нядаўняга кабартовага піяніста з Варшавы як беларускага кампазітара, таварыша Бяльзацкага, аўтара песні пра Сталіна. Зразумела, што заказнога твору. У анкеце для беларускага аддзялення аховы аўтарскіх правоў за 21 красавіка таго ж 40-го году Юры Бяльзацкі указаў месцам працы Беластоцкую абласную філармонію, а асабістай адрэсай пазначыў Беласток, Савецкая, 55, кватэра 8, подпіс Бяльзацкі і. Дырэктар падляцкага музею Беластоку Анджэй Ляхоўскі адшукаў на даваенных мапах дом, дзе спыніўся наш герой. Вайну будынак не перажыў, як і амаль увесь цэнтр места. Ten budynek stoi. To jest 37 rok. Гэта 37 год. Там ужо змянілася нумарацыя, злучаных участкаў стала меней. Цяпер гэта па правым баку вуліцы Ліповай. Недзе пры самым касцёле Святога Роха, той 55 нумар быў. Ten 55 numer był. За фартэпіяна тут хутчэй за ўсё быў Юры Бяльзацкі. У анкеце для ўпраўлення па ахове аўтарскіх правоў, што месцілася ў Маскве, кампазітар назваў іншую беластоцкую адрэсу – аддзел мастацтваў «Новы свет 7». Там цяпер таксама стаіць сучасны будынак. А на пытанне, якімі мовамі валодаеце, адказаў ідыш, польская, нямецкая, слаба руская. Тым не менш дачка кажа, што Юры Давыдавіч хутка авалодаў асноўнай мовай зносінаў у СССР. Вельмі лёгка. Вось маці моя да апошніх дзён вельмі можна было зразумець, што яна не адсюль, а бацькам імгненна. І пісаў абсалютна пісьменна ўсё, у яго не было памылак ніякіх. А ў сям'і вы размаўлялі па-польску? Спачатку па-польску, канешне. Бацькі нават маглі, калі не хацелі, каб зразумелі малыя, гаварыць на ідыш. Ідыш ведалі, ўрыт ніхто не ведаў. Гэта проста здольнасці. Так, ну і слых, пэўна, такі. Так, і слых, так, і музычны слых. Кракатук. Наш рух наадварот у гісторыі беларускага джазу працягнем у наступную сераду. Высвятляецца, што першы беларускі джаз у Беластоку да рознара Баруньскага і Бяльзацкага меў іншага і не менш выбітнага бэнд-лідера. Дарэчы, ягонае імя сёння мы агучвалі. Телеграмма. Волнуйтесь, ТЧК. Подробности письмом. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.